Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, абмяркоўвалі мы сёння шмат тут у студыі падзеяў і з людзьмі, якія блізка з намі знаходзяцца, а зараз перакінемся праз акіян і прычым раскінем свае шупальцы, так бы мовіць, у розныя бакі. Такім чынам, з намі на сувязі з ЗША, з сонечнага Сан-Францыска, лідарка выбарчага спісу «Голас дыаспор. Адзінства па-над межамі», лідарка суполкі беларусаў Сан-Францыска і прадстаўніца асацыяцыі беларусаў у Амерыцы Надзея Нортан. Прывітанне, Надзея. Прывітанне, Зміцер. Ну, а другі наш госць, ну, фактычна, як у вершы Міхала Непадыстава, а другі дык зусім з Канады. Ну, там, правда, у Канадзе, ну, але тым не менш. Пётр Мурзёнак, які сказаў, мяне можна проста прадставіць доктарам. Яго, конечно, можна прадставіць доктарам, але я ўсё ж таки не стрымаюся, спадар Пётр. Доктор медицинских наук, профессор иммунологии у Международном институте радиоэкологии имя Сахарова, супрацоўнік Министерства аховы здоровья Канады, автор 100 навуковых прац, поэт, старшыня аўтарскага отдела згуртавання беларусаў Канады, редактор веб-часопіса «Культура. Нация», активист белорусской диаспоры Оттавы. Пётр Мурзёнак яшчэ раз. Добрый день, спадар Пётр. Добрый день, спадар Змейсер, добрый день, праважаныя гледачы. Сёння я для нашай размовы абраў такую, можа быць, незвычайную тэму. Тэма гэта ўсё ж таки дыаспара, і я б хацеў абмеркаваць, ну так бы мовіць, старую дыаспору, умоўна кажучы, і яе актывізм. І таму я, можа быць, пачну з Надзеі. Надзея, ваш все ж таки выборчий список называется «Голос дыаспор». «Голос дыаспор», але ці не падаецца вам, что вы тут зараз спрабуеце усю коўдру перацягнуць на сябе, потому что калі мы казалі там про координацыйную раду першага і нават другога склікання, то безумоўна гэта было і тыя, хто у Беларусі, і тыя, хто па-за межамі Беларусі. А зараз мы ўсе за мяжой, то есть балатуюцца ў координацыйную раду выключна тыя, хто знаходіцца за мяжой. І выбарчыя спісы, адпаведна, ну яны фактычна ўсе голос дыаспор. Ну, так можна падумаць, насамрэч, вось, але ж акцэнт на гэта не робіцца звычайна, то бок робіцца вельмі, ну, нешматлікімі людзьмі. Толькі вось фактычна, мне здаецца, зараз падчас выбараў у координацыйную раду гэты акцэнт менавіта смесціўся на тое, што так, гэта беларусы дыяспоры, беларусы у Беларусі, і таким чынам, мне здаецца, гэта вельмі добра, потому что мы пачынаем сабе сапраўды усведамляць як дыаспора, потому что, напрыклад, на працягу гэтых 4 год з боку рыторыка з боку і ну таких найглаўнейшых гульцоў беларускай дэмакратычнай супольнасці ўсё ж таки была такая больш накіраваная на Беларусь у першую чаргу, і што верна, безумоўна, то бок яны сабе дыаспоры не ўсведамлялі. Вось. І я вельмі рада, што на сённяшні момант з'явіліся тыя гульцы, які менавіта прадстаўляюць голас дыаспоры, то бок тых беларусаў, якія жывуць па-за межамі. І тут, конечно, маецца на ўвазе не толькі тыя, хто пераехаў у 2020 годзе, бо дыаспора даволі старая у нас, вось, і ну, найбольш буйная хваля была пасля вайны, але ж таксама была і да, поэтому і ўвогуле дыаспора, скажем, пачала свой такі шлях у палітычнае сучаснае жыццё зараз. Ну вось, і так яна, Надзея, нас мягка подвяла да асноўнай тэмы, якую я б хацеў закрануць, і тут вось вы, спадар Пётр, будете асноўным спікерам по гэтым пытанні. Я адразу адзначу, што спадар Пётр не з'яўляецца кандыдатам у дэлегаты координацыйнай рады. Але ён актывіст беларускай суполкі у Канадзе, у Оттаве. І прычым актывіст... Ну, колькі вы жывеце ў Канадзе? Ужо амаль 30 гадоў? 26 гадоў. 26 гадоў. І вось мне цікава, чаму тыя людзі, якія жывуць даўно за мяжой, ЗША, у Канадзе,
таких людзей шмат і ў спісах у надзеі і ў іншых спісах, але якія даўно жывуць, але умоўна кажучы палітычна і нацыянальна прачнуліся там у 20-м, 21-м, хтосьці ў 22-м годзе. Але ж вот сярод тых людзей, якія даўно жывуць, ёсць шмат тых, хто ад самага пачатку сваёй эміграцыі былі актыўнымі удзельнікамі беларускага жыцця за мяжой, актывістамі беларускага жыцця. І я праверыў спісы. Сярод такіх вот, хто даўно жыве 20 плюс гадоў за мяжой і ўсе гэтыя 20 плюс гадоў займаецца беларускімі справамі, адзін чалавек. У спісе у Прокоп'ева Егорова гэта Віталь Тимошченко з Прагі, кіраўнік суполкі Пагоня пражская. Всё. Чаму так, гаспадар Пётр? Добра, я трошки хочу поправить, что я наконт моих титулов, я не профессор, я былый профессор Сахаровского института, университета и старшыня Белорусского института науки и мастацтва тут у Канаде. Вот, за дыяспору я тут довольно добро ведаю, як бы сказать, у Канаде, по крайней мере, и частково у США. Могу сказать, что я проставляю другую хвалю послевоенную, потому что были послевоенная миграция, а мы, вот большасць тых людей, якія складаюць команду у Атаве, гэта люди постлукашэнкаўскай эміграцыі. Яны составляюць основу и костяк. Чаму яны, допустим, не включаются в эту деятельность? Ну, тут могут быть много причин. По-перше, яны давно живут уже, значит, яны могли ассимилироваться. Это одна из основных причин. Другая причина тому, что, магчыма, яны стратили магчымасць балатавацца, тому что есть абмежаванні по выборах у Координацыйную раду, бо многие люди позбавились громадянства тым ці іншым чынам, і паводле закона, які прыняты на гэтых выборах, яны не могуць удзельнічаць. Я не могу сказать, что яны не актыўныя. У нас вельмі актыўныя, допустим, у Атаве суполка, наколькі я ведаю. Больш таго, у Атаве могу сказать, что зараз існуюць арганізаваныя суполкі у Торонто, у Монреалі, у Эдмонтоне і у Атаве. Даволі, няхай яны невялікія, але яны арганізаваныя. Плюс могу дадаць, што былі віртуальныя суполкі падчас рэвалюцыі 2020. Такія віртуальныя суполкі існавалі паўсюль, і ў Монреалі, і ў Ванкувері, і нам удалося нават сабраць 700 голосов на петицию, якая была зачитана перед канадским парламентом адносно ситуации в Беларуси в 2020 году. Это мы зрабілі тут у Атаве праз ліберального депутата одного, до якого, допустим, я належу, і яшчэ сябар Сергей Мозговы. Разом мы размаўлялі з гэтым депутатам и падрыхтавалі такую петицию, то 700 человек падтрымалі эту петицию. Я лічу, что это не дрэнны вынік, калі мець на увазе, что у Канаде зараз проживает 225 тысяч белорусов. Это по моих разликах и заснованных на статистычных данных, офіцыйных статистычных данных. Чаму так атрымоўваецца, не ведаю. Яшчэ раз я назваў дзве прычыны. Трэцяя прычына, я не могу сказать, что гэтыя людзі абыякавыя. Яшчэ одна прычына заключаецца ў тым, что да, сярод тых, што гуртуюцца вакол гэтых суполак, конечно, это люди актыўныя, але паводле ўсіх розных статыстык у гэту групу уключаецца не больш 5% ад усёй масы любой нацыі, любой суполкі. Фактычна, вось я тут камунікаваў з палякамі, і яны таксама кажуць, што да іх прыходзяць у суполкі не больш 5%. Тут у Атаве, допустим, жыве больш, а прыходзяць на іх мерапрыемства менш. Тое ж самае у нас. У Атаве жыве каля 1000 беларусаў. Ну, з нами 50-70 человек может быть на неких мероприемствах. Ну,
падчас святкавання 100-годдзя БНР у будынку парламента канадыйскага прысутнічала 180 чалавек. Вось. Ну, гэта былі беларусы і госці, але подцянуліся тыя беларусы, якія былі, ну, як бы сказаць, ну, не арганізаваныя. Прыйшлі тыя, якія былі не арганізаваныя. Ну, вось, калі... Я не думаю, што я адказаў дакладна на ваше пытанне, таму што мне самого дакладнага адказу на яго няма. Я удакладнюся, спадар Пётр. Ну вот, вы кажаце першым пунктам тыя, хто асіміляваліся. Мяне не цікавіць тыя, хто асіміляваліся. Это іх права, это іх жыццё, яны хай жывуць сваім жыццём. Мяне цікавіць такія людзі, як вы, напрыклад, які не асіміляваўся, які па-ранейшаму адчувае сваю ідэнтычнасць, адчувае сябе беларусам і актыўна ўдзельнічае ў беларускім жыцці у Атаве. Вот і тут збіраюцца галасаваць, спісы фармуюцца ў каардынацыйную раду. Вы, як чалавек палітычна актыўны, чаму не пайшлі? Ну, фактычна спроба ў мяне была нават пры адсутнасці юрыдычнага асновы, таму што я страціў грамадзянства, так здарылася ў 13-м годзе. Мне трэба было з'ездзіць на радзіму. Вось, для того, каб паехаць на радзіму, мне трэба было аднавіць як бы беларускі пашпарт, і у мяне другого выйсця не было, як напісаць заяву аб выхадзе з грамадзянства Беларусі. І такім чынам я апынуўся беспраўны чалавек. Я беларус на 100% чалавек і па сваёй ментальнасці, па нараджэнню, па чаму хочаце, але па гэтаму крытэрыю я не падыходжу. Але я бы нават паўдзельнічаў, напэўна, не то што напэўна, я меў намер, і Надзя можа гэта пацвердзіць, але абмежаванне такое ёсць. І я ведаю, што я не адзін такі ў нас. Я не адзін такі ў нас. Допустим, вось спадар мой сябра і у Атаве і Алесь Каралькевич, які фактычна заснаваў вот эту платформу «Голас дыяспор», адзінства па-над межамі, бо ён быў дэлегаваны ад нас, я хочу гэта адзначыць, ён быў дэлегаваны ад нас ад згуртавання беларусаў Канады ў склад другой кадэнцыі каардынацыйнай рады, ён там працаваў, і фактычна ён з'яўляецца заснавальнікам гэтай платформы. Вось, ну, у яго такая сітуацыя, як і ў мяне. То есть, ну, такое абмежаванне. Мы будем удзельнічаць у нейкай другой форме, будем спрабаваць падтрымліваць эту платформу і удзельнічаць у галасаванні і запрашаць других людзей, каб яны галасавалі, але ну так здарылася. Надзея, да вас пытанне. Скажите, калі ласка, вы калі фармавалі свой спіс, вы звярталіся да людзей актыўных з умоўнай старой дыаспары, і што чулі ў адказ? То есть, вот як фармаваўся спіс? Ну, па шчырасці, я не шмат да каго звярталася са старой дыяспары, потому што, напэўна, ну, неяк не адчувала, ну, такого вялікага інтарэса, і, ну, мне, ну, як бы, я думаю, што калі ўсё ж такі людзям цікава, магчыма, маглі бы і да нас звярнуцца, вось якраз як это было у выпадку са спадаром Пятром. То бок я звярнулася да яго, потому што я ведала, што у яго ёсць зацікаўленасць, мы сустракаліся і онлайн, вось, размаўлялі пра гэта, праз, зноў-такі, згаданага Алеся Каралькевича, вось, поэтому тут у меня была подстава для зварота, і, на жаль, вот на сённяшні момант ёсць такая пэўная, ну, я б не сказала, што гэта дыскрымінацыя, але ўсё ж таки я лічу, што ў будучыні, на будучых выбарах ўсё ж таки абавязкова трэба улічыць тых беларусаў, да, які не маюць вось гэтага пашпарта Рэспублікі Беларусь да удзелу у выбарах разнастайных, напэўна, нейкім чынам распрацаваць
сістэму, схему, каб ўсё ж такі выборы былі такія інклюзіўныя. Вось, поэтому мой адказ, што я не шмат да каго звярталася, да спадара Петра звярталася, і ён даў згоду, вось, ну, але праз разнастайныя бюрократычныя моманты не ўдалося. Ну і плюс, да, вот пытанне з тым адсутнасцю грамадзянства. Вось, да, і я яшчэ хацела сказаць, што так, наша фракцыя адзінства па-над межамі якраз такі сфармавалася ў папярэдняй кадэнцыі каардынацыйнай рады, і там быў шэраг людзей, якія заснавалі, і гэта фракцыя і стала базісам, ну, то бок асновай для стварэння спіса. То бок у нас 5 чалавек у спіс уваходзяць з фракцыі, з людзей, які ўжо былі ў КР. Вось, 5 чалавек дадаліся новыя, якія не ўваходзілі ў КР, але якія з'яўляюцца таксама актыўнымі дыаспаральнымі дзячамі у кожнай у сваіх суполках, і мы скалабарировались з фемінісцкім блокам. Вось, і 3 чалавекі ад іх. Такім чынам сфармаваўся блок. Каментар: вельмі шкада, што з-за такіх абмежаванняў не могуць прыняць удзел такія дасведчаныя разумныя людзі, і прагаласаваць шмат актыўных беларусаў не змогуць. І вось у мяне ваше пытанне да вас, спадар Пётр. Што ж такі, як вы лічыце, гэта дыскрымінацыя ў дадзеным выпадку актыўных людзей, якія хацелі бы браць удзел у грамадскім жыцці дэмакратычнай супольнасці Беларусі за мяжой, а вот з-за таго, што было прынята такое рашэнне, атрымліваецца і такія вот, як вы, як той же самы спадар Алесь Каралькевіч, якога я таксама памятаю, ведаю, не могуць не толькі ўдзельнічаць у выбарах, але і потым і прагаласаваць, ці не адштурхне год потым, вот, умоўна кажучы, старую эміграцыю ад вот гэтых вот маладых, якія такія новых, скажем, якія такія правілы ўводзяць. Дякую. Вы ведаеце, я б не сказаў, што гэта дыскрымінацыя. Я прыхільнік дэмакратычных падыходаў, і калі вырашылі ў коардынацыйнай радзе, камітэты выбарчы, ці як-то там складаўся, яны прынялі такія правілы. Такія правілы прыняты, значит, мы павінны ім следаваць. І тут спрэчкі, ну, я не магу сказаць, што дыскрымінацыя. Фармальна, да, быццам бы я абмежаваны, але ж, ну, ёсць заўжды правілы у любой краіне, у любых выбарах ёсць правілы. Ёсць абмежаванні, ну, я могу толькі сказаць, што шкада. Я пачакаю, можа быць, новага пашпарта новай Беларусі. Вось калі атрымаю яго, тады, можа, у наступны раз паўдзельнічаю. А вы, дарэчы, верыце, што ён будзе, і будзе сапраўды як дакумент, а не як вот прыгожая кніжачка, якую можна будзе там у вас на палічку за спіной паставіць? Я веру ў гэта. Я учора глядзеў дыскусію спадара Латушкі і Прокоп'ева, і Павел Латушка вельмі дакладна сказаў, што многа сіл ужо зроблена, што высілку зроблена ў гэтым напрамку. І, ведаеце, сітуацыя міжнародная складваецца такім чынам, што гэта можа і прайсці, улічваючы актыўную пазіцыю нашего нацыянальнага лідара Святланы Ціхановскай на гэтым фоне, і яе пастаянныя кантакты з еўрасаюзнымі структурамі, з рознымі краінамі. Гэта можа прайсці праз некаторыя краіны, допустим. Калі некалькі краін прымуць гэты пашпарт, там нейкія ёсць, называюцца спецыяльныя тэрміны, код или штосьці. Да, код краіны трэба мець. Так, код краіны. Ну, няхай сабе гэта будзе 5-10 краін, то гэты пашпарт ужо ў гэтых будзе дзейнічаць, разумееце? І тады можна казаць, што ты маеш паспарт. Чаму не? Ну, а тады по пашпарту такому і вярнуцца да удзелу ў такіх структурах. Тады будзе залежаць ад другой выбарчай камісіі, вось што яны скажуць, калі яны прымуць гэты ўжо, але яны мусяць прыняць гэты новы пашпарт, таму што гэта фактычна іхняя будзе арганізацыя ўжо, і яны мусяць прыняць гэты будзе пашпарт. Я так думаю. Ну, Надзея, як лідар спісу, як будучы кандыдат, я перакананы, координацыйнай рады, будзе лабіраваць гэта пытанне. Да, што ты хацела дадаць, Надя?
Да, ну я якраз хотела сказаць, што наша фракцыя ўжо лабіравала гэта пытанне ў каардынацыйнай радзе, мы ставілі яго на разгляд, вось. Ну але гэта адбылося літаральна напярэдадні выбараў, то бок там ужо даволі, ну што называецца, выбарчая машына была запущена і даволі складана было рабіць разнастайныя праўкі, то мы абавязкова, я думаю, што это адзін, калі нам удастся трапіць у гэты склад, то адзін з першых, я думаю, што пытанняў увогуле паставіць пра інклюзіўнасць як мага большую беларусаў усяго свету, вось. І таксама ўсё ж таки улічваць, што беларусы жывуць па ўсёй планеце, а не толькі ў Польшы і ў Літве, вось. Бо мы вельмі часта адчуваем гэта вот такі, скажем, сканцэнтраванасць на гэтыя дзве краіны. І я спадзяюся, што ўдасца распрацаваць пэўную структуру, схему, па якой можна будзе працаваць, каб як мага больш людзей маглі быць уключаны ў гэтыя і выбарчыя працэсы, і працу каардынацыйнай рады, і, безумоўна, як мага больш падключаць менавіта гібридны фармат. В сучасным свеце гэта вельмі магчыма, так што гэта абавязкова будзем прасоўваць. Ну, я так паглядзеў, дарэчы, дэбаты, дзе ад вашага спісу удзельнічала Воля Броман, і там Баранаў хваліўся, што ў іх спісе Прокоп'ева дэлегаты ці кандыдаты ад 13 краінаў. А у вас, дарэчы, ад колькі? У нас 7 краінаў прысутнічае, да, вось. Але адрозненне ад нашага спіса, ад спіса Прокоп'еў, што усе тыя людзі, хто прысутнічае ў нашым спісе, яны маюць сапраўднае дачыненне да дыяспары, то бок это беларускія актывісты, кожны ў сваёй краіне, то бок Чарнагорыя, Грузія, Літва там і гэтак далей, то бок это людзі, якія сапраўды, хто 4 гады, хто значна больш, як, напрыклад, Алесь Патрусаў з Великабрытаніі, працуе у беларускай супольнасці менавіта як актывіст. Ну і суадносна мае досвед і вялікую веду на тым, як працаваць, як працоўваць інтарэсы беларусаў у сваіх краінах. Дарэчы, ты бачыла ці не, сёння там з'явіліся вынікі апытання праведзенага па там узроўню рэйтынгу выбарчых спісаў, і ваш спіс у топ-5 не потрапіў. Я не памятаю, на якім там месцы, але вот где-то там унізе. Як ты лічыш, гэта, ну, то есть вот расстроілася, пачуўшы мае словы, ці, можа быць, где-то, вот як ты кажаш, у Літве, у Польшчы праводзілі апытанне, да вашага кантинента не дайшлі, не распыталі людзей, і таму такі вынік? Ну, у тым ліку, нет, я не расстроілася, мне здаецца, што на сённяшні момант дзесьці ідзем пасярэдзіне, так было ад самага пачатку, плюс-мінус, там часамі мы, там, ну, у вас на Еўрарады мы падымались крышку вышэй, але, так, ну, безумоўна, ну, як бы ўжо вынікі ёсць, а мы толькі прачнуліся, вось, то бок, вось гэта розніца часавых паясоў, конечно, я думаю, што вельмі моцна ўдзельнічае, як і заангажаванасць. Я ведаю, што беларусы і США, і Канады вельмі намагаюцца, ну, скажем так, трымацца павесткі, але ўсё ж такі, ну, вось, абмежаванні па часе вельмі моцна ўплываюць, і, на жаль, няма такога у іншы бок, то бок, калі мы намагаемся сачыць, то нас пакуль не вельмі ангажуюць, поэтому вот і хочется гэта змяніць, у тым ліку і праз каардынацыйную раду. Ну, вось, я тут адкрыў, вы на 7-м месцы паводле гэтага пытання. Ну, хотя, конечно, это ж не, как бы, не такой уже и канчатковы вынік, але тым не менш, вот цікава, у вас ёсць яшчэ магчымасць нагнаць. Спадар Пётр, я да вас ізноўку звяртаюся, ізноў, як это мы любім, з каверзным пытаннем. Що ж таки, вы ў Канадзе, вы ў Атаве, там, дзе знаходіцца, можна сказаць, кіраўніцтва Рады БНР. Як вы лічыце, вот, як вы ацэньваеце дэмакратычныя структуры дэмакратычных сілаў, якія ёсць у нас сёння? Ці не існуе пагрозы, што і офіс, і тая ж самая каардынацыйная рада паступова праз невялікі адмежак часу стануць падобныя на Раду БНР? Да, такая пагроза ёсць. Магчыма, яны самі не асэнсуюць яшчэ гэта. Недавно у нас была спадарня Ціхановская з візітам зноў у Канаду, і мы сустракаліся. Я задаваў канкрэтна гэта пытанне, як вы сёння задалі. Вось. Ну, неяк адказ быў
Я задаваў пытанне пра тое, што будуць існаваць фактычна як бы два ўрады на выгнанні. Рада БНР сябе пазіцыяніруюць як рада на выгнанні. Ну і фактычна урад Святланы Ціхановскай таксама працуе на выгнанні. І з майго пункту гледжання я б тут бачыў, магчыма, гэта камусьці не спадабаецца, улічваючы высокую папулярнасць, якую мела і мае Святлана Ціхановская, я бы ужо гэтыя паўнамоцтвы ад рады БНР перадаў. Таму што рада БНР чакае гэтага моманту, калі яна магла бы перадаць свае паўнамоцтвы. Ці хаця б аб'яднаць гэтыя высілкі, каб мець не два такія ўрады, хаця бы адзін. А ў любым выпадку каардынацыйная рада, якая зараз выбіраецца, і я спадзяюся, будзе абрана, будзе якраз магчыма, можа быць, мець нават большы статус з майго пункту гледжання ў гэтым сэнсе. У палітычным сэнсе на арэне еўрапейскай ці сусветнай, калі яна будзе абрана, няхай сабе невялікай колькасцю выбарцаў, я не думаю, што там будзе вельмі шмат. Маі разлікі паказваюць, што выбарцаў можа быць 20-50 тысяч. Это самыя лепшыя будзе вынікі. Вось. Таму што я базуюся на сваіх разліках, сколькі беларусаў за мяжой знаходзіцца. Па маіх разліках зараз каля 2 мільёнаў за мяжой беларусаў у блізкім і далёкім замежжы, то нават калі ўлічваць там, допустим, краіны Еўропы, Амерыку, Канаду, то там знаходзіцца 600-700 тысяч людей, і галасаваць будет 5% не больш ад гэтай колькасці. Так што лічыце, 5% гэта тых, хто могуць прыйсці прагаласаваць, а рэальна будзе 3%. Гэта мае прыкідкі. Так што вось я даю такія лічбы, што 20-50 тысяч не больш. Яно больш не будзе. Ведаючы людзей і ведаючы актыўнасць, пасіўнасць, абыякавасць і гэтак далей. Мы же разглядаем усю масу, там, допустим, 600 тысяч беларусаў, але ж гэта не одна колонна, разумееце? Сярод гэтай колонны только максимум 5% людзей, якія будуць зацікаўлены ў гэтым. Вы калі сказали про 20-50 тысяч, то у Надеі вочы вот такие зрабіліся. Надея, как бы не разлічваеш на такую колькасць? Я больш пессімістычна, да. Мае лічбы меншыя, але зноў-такі беларусы могуць здзівіць, і чаму б не было сюрпрыза менавіта на гэтых выбарах. Не ведаю, праўда, так цяжка казаць. Бачу даволі такую вялікую пасіўнасць і ў тым ліку і ў дыяспары наконт гэтай тэмы. Магчыма, гэта яшчэ крышку звязана ўсё ж такі з пераследам, які зараз узмацняецца і вакол гэтай тэмы дыяспары і каардынацыйнай рады. Вось, поэтому я не так аптымістычна, як спадар Пётра, але я толькі за 25 тысяч. Вау. Да, спадар Пётр. Калі можна дадаць трошки. Засталося пару дзён, але я думаю, нават за гэтыя пару дзён трэба падняць усё, што можна падняць хаця бы тут у Канадзе і Амерыцы. Калі казаць пра наш досвед, я ўжо казаў пра петыцыю, то мы сабралі за кароткі тэрмін, за 10 дзён 700 подпісаў у Канадзе. У Амерыцы вы маеце сабраць у 10 разоў больш. Вось уже атрымоўваецца 7700 чалавек, разумееце? Калі гэту масу падняць, то вось платформа гэта можа нейкім чынам мець голас свой і з другіх краін. Але ж гэта трэба вельмі сур'ёзна падняць усю эту масу людзей, якая можа. Менавіта гэтыя 5%, якія чулі штосьці, хочуць, ведаюць, прыйдуць і прагаласуюць. Дарэчы, пытанне будзе да вас абодвух, але вот спадар Пётр, адразу да вас, потому что мы, здаецца, с Надеяй гэтае пытанне абмяркоўвалі. Ўсё адно я папрашу яе выказацца. Як вы лічыце, нават калі такая колькасць прагаласуе, не такая, але хутчэй за ўсё пераважна гэта будуць галасаваць тыя, хто знаходіцца за мяжой,
за тых, хто знаходіцца за мяжой. У той же час мы чуем, што КР гэта прадстаўнічы орган беларускага народу. Ён з'яўляецца ў такіх умовах прадстаўнічым органам беларускага народа. Спадар Пётр. Ну, калі ўзяць аналогію з БНР, дзе прадстаўніцтва было перададзена праз тэстамент, які ад Захаркі перайшоў да Абрамчыка, то думаю, што у выпадку з Координацыйнай Рады, калі будуць галасы з Беларусі, то это можна лічыць прадстаўнічым органам, але колькі там будзе ўдзельнічаць, гэта вельмі вялікае пытанне і вельмі, я бы сказаў, сумнае пытанне, таму што нават калі Координацыйная Рада будзе выбрана, і няхай сабе там і 30% будзе з Беларусі, допустим, усё роўна інструменты і рычагі, з якімі Координацыйная Рада можа ўплываць на атмасферу ў Беларусі, палітычную, дэмакратычную, якую хочаце, праўную, інструментаў такіх вельмі мала, таму што ва ўмовах такіх рэпрэсій штосьці рабіць вельмі складана. Але тым не менш трэба рабіць. Калі мы нічога не будзем рабіць, то нічога ніколі не здарыцца. Поэтому усе крокі, якія робяцца людзьмі асэнсавана і вот тымі людзьмі нацыянальна свядомымі, якія апынуліся за мяжой у выніку дзеяння дэнацыянальнага нелюдзя, які знаходзяцца ва ўладзе ў Беларусі, вось, то нічога і не зменіцца. Мы проста яго не пасунем з гэтай пазіцыі. Гэтыя шарыкі, гэтыя шарыкавы, гэтыя бальшавікі, якія там пры ўладзе, з гэтым менталітэтам, што ў Пуціна, што у таварыша палітрука Лукашенка, яны там прыхапілі ўладу, яны так проста не аддадуць. Надзея? Ну, я лічу, што вельмі важна ўсё ж таки тое, што беларусы ўнутры Беларусі маюць магчымасць прагаласаваць. І згодна, конечно, з заявамі лідера і ягонай каманды, што гэта даволі бяспечна, але, конечно, пры ўмове поўнага выканання ўсіх інструкцый толькі пры гэтым. І я, напрыклад, кажу, што калі беларусы ў Беларусі хочуць прагаласаваць, то вельмі трэба ўзяць на сябе гэтую адказнасць і усведаміць, і насамрэч вы зможаце выканаць усе гэтыя інструкцыі паслядоўна, каб такім чынам сабе абараніць. Такім чынам мы маем дадзена магчымасць. Вось. Далей кожны робіць выбар свой сам. Безумоўна, гэты выбар вельмі складаны для беларусаў у Беларусі. Але тое, што беларусы з Беларусі будуць галасаваць, я ў гэтым нават не сумняваюся. Нейкая частка абавязкова будзе. І ёсць такія звесткі, што людзі, не гледзячы ні на што, хочуць прагаласаваць, потому што гэта выказванне свайго палітычнага меркавання, гэта выказванне свайго выбара. Ну і я думаю, што як і беларусы по ўсяму свету, так і беларусі ў Беларусі хочуць нарэшце самі выбраць сваіх прадстаўнікоў. Вось, такого фактычна не было сярэдзіны 90-х гадоў, ну, там, з пачатку 90-х гадоў. І тут ёсць такая магчымасць. Няхай яна там не егла, няхай яна не дасканала, гэтак далей, ну, але яна удасканаліцца з цягам часу. Гэта першая магчымасць. Калі ты маеш беларускі пашпарт, то у любым кутку планеце і таксама ў любым кутку Беларусі гэта можна зрабіць. Поэтому тут, конечно, адказнасць людзей за тое, што ці мы хочам мець свае прадстаўнічыя органы ў дадзеным выпадку, альтэрнатыўныя, вось, ці не, ну, яна ляжыць на ўсіх нас. Пасіўнасць звязаная з тым, што ніхто не бачыць патрэбаў у марнаванні рэсурсаў на гульні ў дэмакратыю. Гэта Беларусі нічога не дае. Спадар Пётр, шмат размоваў пра тое, што ў сённяшніх умовах пры такой жорсткасці лукашэнкаўскага рэжыма, гэтых заслонаў, што пастаўлены, ну ніякіх магчымасцяў нейкім чынам паўплываць на сітуацыю ў Беларусі, нешта рабіць там, у дэмакратычных сілаў няма. У любых,
ці то офіс, ці то коордынацыйная рада, ці то яшчэ хто. У такім выпадку нам увогуле трэба тады звярнуць увагу на жыццё дыаспары, ці як, вот что б вы сказали ў такой сітуацыі, і як што б вы адказалі тым, хто кажа, што вы ніякай карысці, ніякіх зменаў, нічога для беларусаў у Беларусі зрабіць не можаце і не робіце? Вы ведаеце, вось пачынаюць пасляваенная эміграцыя, якая тут была, яна дачакалася, што ў 91 годзе ўсё ж такі Рэспубліка Беларусь адбылася. Больш таго, чырвона-белы сцяг стаў дзяржаўным сцягам, і ён у 91-95 годзе быў. Я думаю, што многім гэта была заслуга паваеннай эміграцыі. Значыць, прайшло пакаленне цэлае после того, як Лукашенко прыхапіў уладу. Рэвалюцыя правалілася, будем так казаць, нацыянальна-дэмакратычная рэвалюцыя, якая прайшла ў Беларусі ў 20-м годзе. Вось, і чакаць прыйдзецца яшчэ можна одно пакаленне. Гэта складана, але мои разлікі такія, што я нават калі ад'язджаў з Беларусі 26 гадоў назад, я даваў лепшыя часы на змены праз 2 пакаленні. Вось одно пакаленне ўжо прайшло, і я спадзяюся, можа дачакаюся, можа до 100 гадоў, калі мне будзе, калі дажыву. Можа я дачакаюся таго часу, калі гэтыя змены наступяць. Але гэта значыць, што для гэтага трэба нешта рабіць. Зноў жа, па маіх разліках на сёння за мяжой пражывае амаль 2 мільёны беларусаў. 2 мільёны амаль. Крышу можа 1 800. Гэта амаль кожны пяты беларус знаходзіцца за мяжой. І яны не маюць права сядзець, склаўшы рукі. Ці маюць яны права голаса? Я думаю, яны маюць права голаса. І вось праз такую платформу, як Голас дыяспары, другія фракцыі, якія працуюць, менавіта праз выбарную сістэму, няхай яна недасканалая, як сказала Надзея, але калі людзі будуць выбраны ад дыяспары, ад 20% усіх беларусаў у свеце, то яны, няхай сабе гэта не 100%, але яны маюць права свайго голаса, і склаўшы тут свае структуры, свае арганізацыі, як учора Пракоп'еў у сваім інтэрв'ю хоча, каб было 100 000 зарганізаваных беларусаў за мяжой, каб эта сіла магла лабіраваць інтарэсы беларускай дэмакратыі на ўзроўні дзяржаў, на ўзроўні парламентаў і гэтак далей. І такім чынам уплываць на сітуацыю Беларусі. То есть я не думаю, што гэта безнадзейна. Ёсць інструменты, на якія можна ўплываць і на ситуацию в Беларуси. И поэтому отчаиваться не треба. Отчаиваться не треба. Хтось мне скажет, табе добра, ты там за мяжой сядзеш, чаго табе. Я раблю со свайго боку тое, што магу. Вось выпускаю часопіс, пишу кнігі, пишу вершы, раблю тое, што магу. Яднаю тут людзей. Я лічу, у Атаве знаходзіцца самая лепшая беларуская суполка ў свеце. У нас тут актыўна працуюць людзі. Так што а другая ў Сан-Франциско. Я думаю, што моя заслуга ў гэтым таксама ёсць. Я не хочу, так сказаць, сябе тут моцна хваліць, але моя заслуга ў гэтым таксама ёсць. Вось, поэтому для гэтага ўсё патрэбен час, конечно. Час. І каб вырасла новыя парасткі, трэба, каб хто іх спачатку паліваў, пасадзіў, разумееце, хадзіў вакол, вырашчваў гэта ўсё. Такім чынам, я вот думаю, усё хутка не адбываецца. У мяне будзе по апошняму пытанню да кожнага з вас. І гаспадар Пётр, просто ў працяг гэтай тэмы, вот вы ўзгадывалі размову учорашнюю у Балаганова, Латушкі і Пракоп'ева. Там гучалі гэтыя фразы про арганізацыю
эміграцыі нашай дыаспары беларускай, там сабраць усё і там параўнанні мы павінны стаць вот як армянская дыаспара, як еврейская дыаспара і ўсё такое. Слухайте, яны яднаюцца по прыкметах нацыянальнай ідэнтычнасці, по прыкметах мовы, по прыкметах культуры, по прыкметах рэлігіі. А беларусаў што яднае? Вот вы казалі, колькі там тысяч у Атаве і колькі 50 чалавек прыходзіць на акцыі. Што іх аб'яднае? Я таксама много над гэтым думаў і пісаў про гэта. Вось одна у меня надзея только. Вось у Беларусі прайшоў сказать этот самый опрос в 2019 годзе. 85% беларусаў лічаць сябе беларусамі. Для мяне гэта асноўная рэч, разумееце? Калі 85% лічыць, калі чалавек сябе лічыць беларусам, для мяне гэта самае асноўнае. Астатняе ўсё можна нарасціць. І мову там, і культуру, ўсё прыйдзе. Яно нарасце. Вось гэта ёсць аснова. І з гэтымі людзьмі трэба працаваць просто. І асноўнае для мяне, зноў жа, у мяне крэдо, гэта асвета, это часопісы, это часопіс, кнігі, вершы. Гэта асвета. Я запрашаю, на жаль, у нас скаардынаванай працы сярод незалежных СМІ няма солідарнасці яшчэ, і гэтак далей, гэтак далей. Я не буду казаць тут много про еднасць, тому что гэта ўсё збітыя фразы ўжо, еднасць. Хотя бы сближать людей поступова. И як можно сблизить... Я не думаю, что спадар Прокопфьев зможет сколотить партию 100 тысяч за межой. Это, мне здаецца, это нереально. Нереально. Я маю на увазе партию як партию. У выглядзе грамадскіх арганізацый, калі ўсіх скласці ў кучу, і то гэта не атрымаецца. У лепшым выпадку 10 тысяч, разумееце? Гэта трэба быць, я не ведаю, магчыма Ленінам, нават не Пазняком, каб сабраць столькі людзей. Самыя большыя масы, якія выходзілі ў Беларусі, гэта быў падчас Пазнякоўскі. Ён выйшаў на вуліцы і павёў за сабой людзей. Не толькі ён, а ўсе людзі, якія былі вакол яго. А пасля пачаўся ўціск. Спадар Статкевич, мужны, самы, я лічу, вельмі вялікі чалавек, ужо выводзіў у 20-е гады ў гэтым веку, у лепшым выпадку 15, 2-3 тысячи чалавек на вуліцы. А зараз уже ніхто і піснуць не можа, тому что за один только, так сказать, значок у камп'ютары вас могуць у турму пасадзіць, то але гэты чалавек знікне, у рэшце рэшт натуральна сыдзе. Хтосьці прыйдзе, вы здавалі калісьці пытанне, так хтосьці прыйдзе, можа лепшы, можа горшы. Але трэба за гэта змагацца, каб прыйшлі ўсё ж такі да ўлады нацыянальна свядомыя нейкія людзі. На жаль, яны ў турме. Вот Дашкевич, допустим, Северянец, Дашкевич у мяне номер 1, Статкевич, нехай яны номер 1 у мяне, 2 чалавекі, за якіх бы я сёння бы прагаласаваў 10 разоў, калі бы это можна было зрабіць. І Надзея, да вас апошняе пытанне. Ўсё ж таки вось з такіх людзей, як спадар Пётр, актыўных, якія, можа быць, і сапраўды хацелі б у той ці іншай ступені далучыцца да дзейнасці, не маюць магчымасці, хтосьці з-за пашпарта, хтосьці часу не хапае, каб быць менавіта дэлегатам. Ці будзе, да прыкладу, вось ваша фракцыя, якая будзе там вот у координацыйнай радзе, карыстацца гэтымі людзьмі, іх досведам, іх, я не ведаю, там парадамі, всёчымі напрацоўкамі, контактамі, потому что за столько гадоў актыўнай дзейнасці, я думаю, что шмат чаго назапасілі гэтыя людзі. Ёсць такія думкі? І думкі, і нават дзеянні уже таксама, поэтому, конечно, безумоўна. То бок, па-першае, конечно, координацыйная рада, як і, такі
орган парламенцкага тыпу будзе мець магчымасць фармаваць разнастайныя камісіі і працоўныя групы. І тут уже зусім не абавязкова быць непасрэдна дэпутатам, можна быць экспертамі, ну, і не быць прыналежным да самой координацыйнай рады, поэтому, конечно, безумоўна, са спадаром Петром мне бы асабіста і нашаму блоку вельмі хацелася пасупрацоўнічаць больш і у больш шырокай сферы. Я упэўнена, што гэта нам даст ну, такую добрую экспертызу, вось, менавіта базуючыся на глыбокай ведзе дыаспаральнага жыцця, потому што ўсё ж таки адна справа, як у маім выпадку, гэта там 10-15 гадоў, зусім іншая справа, гэта каля 30 гадоў перспектывы, і калі гэта все злучаецца, з'ядноўваецца, мне здаецца, атрымоўваецца вельмі такі класны мікс. У тым, і мне здаецца, вельмі класная зараз ідэя самой координацыйнай рады, і я заклікаю таксама галасаваць не толькі за фаварытаў, але тых меншыя спісы, каб менавіта стварыць гэту разнастайнасць прадстаўнічасці, вось, самых розных куткоў, самых розных прафесій гэтых далей, каб вот стварыць гэтую такую класную мазаіку беларусаў, вось, які б маглі далей прасоўваць беларускую павестку, і хто ведае, магчыма, гэта будзе такая моцная цагліна на шляху да вольнай Беларусі. І яшчэ хацела просто згадаць, што сёння дзень салідарнасці з палітвязнямі, і спадарства заклікаць беларусаў у ЗША, у Канадзе, па ўсяму свету падтрымаць разнастайныя фонды, зборы, якія зараз ідуць, вельмі актыўна ідзе збор на дзетак, на дзіцячы адпачынак для дзетак палітвязней. Застаецца там зусім не шмат, але хацелася б дапамагчы ўсім, поэтому, калі ласка, заданатьце тую суму, якая вам комфортна. Ну, да, калі ласка, гаспадар Пётр. Я хочу дадаць, я хочу запрасіць усіх беларусаў, якім важна, што робіцца ў Беларусі, прыйсці прагаласаваць у гэтыя дні. І таксама хочу попросіць таксама галасаваць за голас дыяспор, адзінства па-над межамі, бо нас складаецца 20% усіх беларусаў жыве за мяжой, то мы чыста матэматычна прэтэндуем на 20% галасоў у координацыйнай радзе. Таму што ўсе розныя, я разумею, што ёсць другія фракцыі, якія свае інтарэсы прадстаўляюць, нейкія, кожная свая платформа ёсць, але чыста матэматычна 20% жыве за мяжой, і менавіта гэта вось платформа, яна аб'ядноўвае людзей у дыяспары. Менавіта гэта платформа адлюстроўвае інтарэсы дыяспор. Так што прыходзьце, калі ласка, дарагія сябры, і галасуйце за координацыйную раду. І за голас дыаспор, адзінства па-над межамі. Дзякуй вялікі. Пётр Мурзёнак, Канада, Атава, Надзея Нортан, ЗША, Сан-Франциско. Вось такая у нас сёння была сустрэча з нашай варшаўскай студыі Еўрарады. Дзякуй вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякуй, Надзея, дзякуй, гаспадар Змітрук. Усяго вам добрага. Дзякуй.